Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую затрымку, тэхнічныя моманты. Вы ж бачылі, як падчас стрыму з Казіміроўскай у нас тут святло ў студыі прапала. Ну так вот, давялося сядзець і чакаць, пакуль яму дадуць магчымасць зайсці ў студыю і выступіць са сваімі выдатнымі аглядальнямі падзеяў у свеце. Наш палітычны аналітык, аглядальнік Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Тэхнічны момант, это просто маё таксі, якое доўга ехала, выбачаюся, все на мне. Да ладно ўжо. Так, адразу Віталь мяне папярэдзіў, каб я яго не называў трампістам. Насамрэч, я ніколі не лічыў яго трампістам. Так вот, просто як падкалоць, просто часам называў. Просто сярод некаторай публікі, якая можа толькі мацюкаць, скажем, і крытыкаваць і плявузгаць, я хацеў бы аналізаваць спакойна, без гневу і любові некаторыя рэчы, в тым ліку Трампа. Вот я так і спрабую. Да, так сапраўды і адбываецца. У адрозненні ад Івана Краўцова, вот які сапраўдны трампіст, Віталь у нас ўсё ж такі чалавек, які такі аналіз робіць без усялякіх сімпатыяў да таго ці іншага боку. Ну што ж, калі ты сам задаў эту тэму про Трампа, я хацеў про другое паговорыць, а ён тут адразу са сваім Трампам. Таму пра яго і паговорым. Віталь, як ты успрымаеш вось гэтыя заявы, якія Трамп, яшчэ не будучы афіцыйна прэзідэнтам на пасадзе, то есть не без інаўгурацыі, а ўжо такія заявы у бок той же самай Грэнландіі, у бок Канады, у бок Панамы. Вот гэта што? Гэта, ну, пакуль я яшчэ не прэзідэнт, я магу ляпаць што хачу, ці вот як это ўспрымаць? Ну, па-першае, нават калі ішла перадвыбарчая барацьба, то абодва кандыдаты, як в любой палітычнай барацьбе, робяць нейкія заявы, што яны будуць рабіць, нават не будучы яшчэ абранымі, могуць прайграць. Ну, гэта нармальная палітыка. Тое, што ён заяўляе, фактычна ён ужо дэ-факта все-таки толькі справа в інаўгурацыі засталася, дэ-факта ён ужо, лічыцца, з'яўляецца абраным прэзідэнтам ЗША, чаму бы яго не рыхтаваць публіку да нейкіх сваіх будучых дзеянняў, як яны будуць выглядаць. Тут я не бачу ніякай праблемы. Праблемы я бачу у некаторых заявах. І тут цікава, калі вы ж сапраўды чуеш там некаторы там ледзь не Трамп, не дурань, і так далей. Я міжволі вспоминаецца вядомы такі анекдот, калі, коротко можна думаць, секунд 20, там умоўна кракадзіл праплывае, бачыць, як малпа мые шкуркі ад бананаў. Кажа: "Што ты робіш, малпа? А вот скажи $10, я расскажу тебе всю правду". Он подумал, цікава ж все-таки, што яна робіць. Што ты робіш? Дал ёй $10. Яна кажа: "А мыю шкуркі ад бананаў". Ты дура і дура. Он проплыл на, думаю, дура я дура, а свою $1000 в день маю. Так что и тут. Як бы не называли некаторых вялікіх людзей, там, кіраўнікоў, маецца на увазе, там, бізнесменаў, нобелевскіх лаўрэатаў, палітыкаў, якія нам не падабаюцца, як бы мы іх не абзвалі, на самой справе яны зусім не дурні. Нават при этом скажу крамольную думку: Лукашенко не дурень, Путин не дурень, самыя злобныя дыктатары, так само не дурні в гэтым сэнсе. Тое, што Трамп зараз кажа, я бы падзялял гэтыя заявы вельмі по-рознаму. Напрыклад, ёсць, пра кожнай трэба спыняцца, ёсць рацыянальнае зерне вот в пытанні Панамскага канала і в пытанні Грэнландіі. І ніякага там рацыянальнага зерня няма, асабліва там в Канадзе. Это чисто, троллинг. Трамп, вось, ведаеце, тут ёсць такая нейкая, не все уже ведаюць, в Амерыцы стаўленне да Канады дастаткова такое іранічнае, з улікам амерыканскага все-таки такого комплекса імперскага, які ў іх ёсць, і з улікам таго, што Канада даволі левая па ўсіх сваіх сацыяльна-эканамічных правілах і параметрах, што нават ліберальныя публіцысты і ліберальныя вядучыя, вот у мяне Майер, лепш сказаць, адзін з самых мой любімы, ён нават адну перадачу сказал такую фразу: "Канада дае нам прыклад, што, оказывается, можна зайсці занадта налево". Вось. І в гэтым сэнсе, калі Трамп некаторыя рэчы кажа, я не думаю, што яны маюць нейкае практычнае значэнне, просто ён набірае тое, што публіка не просто яго кансерватыўная, а нават і ліберальная публіка мае да Канады такое стаўленне, ад іранічнага. Мы бачым гэта і в мас-культуры, калі там в Саус-парку ёсць это канадскія мульцяшкі, которые такія недарэчныя і весь час нешта робяць
смешная. І гэта ў іншым там канадскіх рок-зорак абсмейваюць, таксама ёсць такая традыцыя нават у амерыканскай музыцы. Вось, не буду называць некалькі такіх самых вядомых імёнаў. І я думаю, на этом играе. То бок у Канадзе я не бачу ніякага вот заяву палітычнага аспекта, акрамя вось такога прикола, і мне это не падабаецца. Ты все-таки, ну, сапраўды кіраўнік, хутка будзеш зацверджаны фармальны кіраўнік дзяржавы, нафіга вось дазваляць все, што хочаш, тое, што можа выклікаць там негатыўную рэакцыю, будзе абмяркоўваць прэса. Ну, троллинг троллингом, но все-таки задачи у прэзідэнта павінны быць іншыя. І в этом сэнсе, калі уже мы не будем кранаць, то вот апошні час зусім уже разышоўся Маск, вот наколькі я его паважаю як менавіта бізнесоўца. Памятаю, у меня была дыскуссия с одним человеком, он мне показал артыкул про Маска, где было расписано, які он нехороший там, я почитал артыкул, мне это все подобается, что он такі жорсткі, что он такі патрабавальны там, а тут он как-то трошки стратил берагі, что называется, вось, апошнія месяцы в гэтым, ну, троллингу всяго, что ему не падабаецца, вмешанне во все, ну, не гаспадаром себе свету уявіў. Гэта вось еще в парышце, калі ніхто іх, асабліва там яны весяляцца, ніхто іх не спыняе, трошки это трывожны сімптом, вот, Маск і Трамп. Што тычыцца, пераходзім да больш практычнага Грэнландіі і Панамы, ну, тут ёсць якія рэалістычныя і практычныя пытанні. Пытанне тое, што туды, ну, в той ці іншай ступені, больш это пра Панаму, туды лезе Кітай. І калі Трамп это заяўляе, гэта там камусьці хоча дзіка, але ён хоча вот гэтай тэрыторыі усяляк забяспечыць, гарантаваць ад прыходжання туды в той ці іншай ступені, у, не дай Боже, военной, конечно, но в большей ступени в политичной и экономичной, Китаю. Китай там дошел до Африки, он лезе в Латинскую Америку, особливо такие, скажем, не самые проамериканские краины. Вось, вядомае, что там в Венесуэле ён мае великую прысутнасць, сам вот, беларуская хотела быть прысутнасць, но как-то не удалося, бо Венесуэла обеднела, беларускай прысутнасці няма, а Китай, ну, нават готовы дзеля сваіх палітычных часам ахвяраваць з разліку на будучую залежнасць этой краіны. І вось, ну, только уявіць, што там нейкім чынам там Китай нешта выкупіць і нейкую залежнасць Панамского канала ад себе настроіць. Гэта, конечно, ну, жах не толькі для США, а для ўсяго заходняга паўшар'я, в прынцыпе, для ўсяго свету. І ну, вось, мне здаецца, гэта тут ляжыць галоўная прычына. В гэтых, можа быць, зноў такі не зусім палітычна карэктных, не паліткарэктных, а вот не зусім палітычна правільных, не зусім палітычна абдуманых заявах некаторых Трампа. Ну, мы ведаем, зараз все пачалі чытаць, цікавіцца гісторыяй Панамского канала. Я не ведаю, наколькі тут правильно вспоминаць гісторыю, бо гісторыя не павінна апраўдваць нейкія такія дзеянні. Зараз ёсць суверэнная дзяржава, але раней, да, спачатку там была вядомая авантура французская, калі збіралі нават грошы на этот Панамский канал, это стало символом французской коррупции там у конце 19 стагоддзя, калі все гэтыя грошы были раскрадены, были на подкуп журналистов и парламентарыяў французских. Вось, и на самой справе там мало что будавалася, и потом уже все это распалася французское, и заняліся гэтым американцы, и в пачатку в конце минулого, в конце 19-го, пачатку 20-го добудовали канал, и ён им приналежал цалкам. Ось потом там стварылася держава Панама, але ён прыналежаў на правах уласнасці 99 гадоў. І вось прэзідэнт Картер, які недавно памёр, які, ну, напэўна, вельмі добры і сумленны чалавек, але все-таки амерыканцамі лічыцца адным з самых, ну, неудалых, скажем так, асцярожна, самых непаспяховых прэзідэнтаў па ўсіх рэйтынгах. Ён яго гэтыя 4 года вогуле лічыць мала паспяховымі тых, хто был только 4 года, один тэрмін, а не 2. А па-другое, ну, за гэты тэрмін ён там, і гэта разрядка сышла кудысьці на не з Савецкім Саюзам, і вось ён тым ліку аддал гэты Панамскі канал. Там, конечно, была дамова на 99 гадоў, она заканчивалась, но многие пытаюць няўжо з улікам уплыву, яшчэ была холодная вайна, з улікам уплыву ЗША нельга было працягнуць яшчэ там на гадоў 50, каб Панамскі канал застаўся ва ўладанні ЗША. Ну, вот так. Многие і тады крытыкавалі, як зараз я цікавіўся тэмай і стал чытаць іх да артыкулы про это, тады крытыкавалі рашэнне Картера, ну і тым больш зараз Трамп, канешне, в гэтым сэнсе не саромеецца. Ну, але я не уяўляю, як штосьці, якое рашэнне можа быць юрыдычна фармальнае, каб гэты Панамскі канал, ну, зноў перашоў з ЗША. Толькі добраахвотнае жаданне самой дзяржавы Панамы гэта аддаць. Ну, не, это не является вельмі рэалістычным. Я думаю, гэта яго такія страшылкі, яны вось там прасі 10, дадуць 2, застрашы гэтым, можа пойдзе на нейкі кампраміс Панамы, как некую там, ну,
ну может быть частковую уласнасць наполовину там, каб не толькі Панама прымала рашэнне, але і ЗША. Мне здаецца гэта так. Што да Грэнландыі працягваць, да? Много говорю просто. Ну, Грэнландыя так, вельмі такая тэрыторыя, якая не вельмі можа Данія ёй скіраваць, сэнсе не можа туды кідаць вялікія грошы, там і так 500 мільёнаў, наколькі я чытал, еўра кожны год, і это только на падтрыманне там жыцця. Ніякага там не вядзецца пра інвестыцыі, пра карысныя выкапні, Данія на гэта не здольная. Самі грэнландцы давно ўжо до Трампа всялякага ставяць пытанні і дабіваюцца паступова сваёй незалежнасці. Яны фармальна прыналежаць Даніі, але ўжо моцную, скажем так, частку суверэнітэта маюць, але яшчэ няма такого канчаткова фармальнага. Я б не ведаю, чым параўнаць, нават не параўнаеш Шотландыі внутры Великабрытаніі. Вот у Грэнландыі суверэнітэту незалежнасці больш, чым у Шотландыі, напрыклад, Великабрытаніі. Вось такое. Фарэрскія астравы фактычна ўжо, скажем, незалежныя зараз ад Даніі. Так што Трамп, конечно, там две рэчы, зноў-такі не пускаць Кітай, ну і другое, вот его это зрабі Амерыку зноў вялікай, і калі гэта краіна з 56 тысячамі насельніцтва Грэнландыя, калі стане незалежнай, ну, яна будзе патрабаваць так ці іначай нейкай дапамогі, скажем, мягка. Яна адна не выжыве. Віталій, я выбачаюсь, я ведаю твою адукаванасць, начытанасць і гэтак далей. Я рыхтуюся да кожнага твоего запрашэння. Калі коротка і по великому рахунку, ну вот я таксама чытаў, рыхтаваўся, калі коротка, то і пытанне Грэнландыі это таксама пытанне Китая, які хоча павялічыць сваю прысутнасць у Антарктыцы. Яны там збіраліся будаваць аэрадром, ім Данія з Грэнландыі забараніла. Но яны ўвогуле хочуць павялічыць сваю прысутнасць у там вот на это сама паўночным полюсе, і там безумоўна і выкапні, і все што угодно, і ўвогуле как бы там стратэгічныя шляхі, і Грэнландыя цікава Трампу і ЗША менавіта таксама як супрацьдзеянне Китаю. Але давай вот да практычных крокаў, калі ўсё ж таки стане прэзідэнтам, пройдзе інаўгурацыя, і ён будзе спрабаваць ажыццявіць гэтыя свае праекты. Ну вот Грэнландыю купіць, ці прымусіць, ці заваяваць, нават як шлі размовы. То есть прывядзе гэта да вайсковага канфлікту? Нет, я спадзяюся, што нет. Но это просто, гэта настолько выглядае неверагодным, што при всёй шалёнстве нашага свету і при всёй спецыфічнасці асобы Трампа, гэта не является реалістычным, вот менавіта нейкія дзеянні, скажем, як ты сказал, военные там. Ну просто сыходзячы з яго вот такого, знаете, там рэзкасці, там імпульсіўнасці, агрэсіўнасці выказванню, такое уяўленне, што вот этому великовозрастному хлопчыку хочется паваяваць. Ну, это не то, с кем там, с Евросоюзом, ці што, это зусім. Гэта, ён, я думаю, практычна добіваецца, каб, паставіла Америка там базы свае, яшчэ больш, каб сапраўды не было ніякага там уплыву Китаі. І, але наконт карысных выкапняў, пакуль яшчэ, это калі верыць, глобальнае пацяпленне, там праз колькі гадоў там можна будзе, но пакуль все-таки там яшчэ дастаткова холодна і вялікі толшчы гэтага льда, каб вось это было вельмі, па-першае, дорага, там все ведаюць, што там ёсць, но дагэтуль ніхто ты ж ведаеш, что там дракон поднебесны, ён там думае на перспектыву 500 гадоў наперад. Гэта да, а заходнія дэмакраты думаюць ад выбараў да выбараў. Гэта, конечно, в этом сэнсе пэўная перавага Китая з его тоталітарнай аўтарытарнай сістэмай. Вось, так што, я адказаў на пытанне, і я нават не хочу тут доказваць, а ты тады скажаш, і ты или іншы, для чего ён так гаворыць. Вось такі стыль у чалавека. Я вырашу пытанне войны Украины з Россией за один день. Ясно, что гэта ніхто не павінен цяпер дёргацца, і дзе там один день, чаму ты не вырашыў в день інаўгурацыі. Это такая, публіцыстыка. Камусьці это не падабаецца, это нават мне не падабаецца. Але, как-то навучаешься в жыцці ставіцца да словаў больш-менш. Мы думаем, что палітыкі, яны павінны чымсьці адрознівацца радыкальна ад звычайных людзей. Яны в значнай ступені адрозніваюцца. А вот такие, скажем, которые раптам паводзяць себе як наши нейкія там знаёмыя, там сябры, вот и в словах неасцярожныя, и в дзеяннях, то яны выклікаюць на здзіўленне, як так можна. Але вот Трамп уже 16-го года свайго, калі прыйшоў, паказаў, што можна і так. Добра, а давай про іншую персону, тобой уже узгаданую. Так, трампістам я тебе уже называть не буду, я тебе буду называть марксистом. Это от кого? От Элона Маска.
Вот маскістам да. Слухай, вот гэты атрымліваецца такі выглядае на нейка новаспечанага эксперта по еўрапейскай палітыцы, які зараз лезе ледзь не да кожнага еўрапейскага урада со сваімі парадамі. Там яго парады ўжо і Брытаніі ёсць, там і Германії, Францыі, там яшчэ там нешта там такое. Вот здаецца, чалавек ввогуле ніхто. Не при пасадзе там просто самы багаты чалавек в свеце. Ну зразумела, так і ўсё ж такі, але нават калі казаць про Германію, вось гэтыя яго там сімпатыі і там хвальбы у бок ультраправай альтэрнатыва для Германії, і такое адчуванне, што нават дзякуючы вось гэтым таким пахвальбе ад Маска у АДФ павялічыўся рэйтынг у Германії. Да чаго это можа прывесці, і ці вот что это можа азначаць? Слухайте, ну калі вось ёсць нейкая партыя, допустим, я называю ультраправой, я тут калісьці цікаўся, ну дасюль не могу сказаць, что вот не буду пярэчыць гэтай назве, ну але часам просто прывожу просто іншы варыянт італьянскі. Калі выбралі цяперашнюю прэм'ерку Мелоні, которая, дарэчы, была ўжо в Амерыцы, і ледзь не адзіная еўрапейская кіраўніца, якая спакойна выказалася і нармальна про Трампа, ну паколькі она правая, але она, ну такая, я б сказал, правацэнтрыстка. Але калі выбралі, там лічылі, што ледзь не вот параўноўвалі её з крайняй правай, ледзь не Ле Пен. Але тут яна і падтрымлівае всяку краіну, і з міграцыяй змагаецца, і нейкія сацыяльныя забеспячэння там падымае в Італіі, і што самае галоўнае для Італіі, яна ўжо, калі не памыляюся, 3 гады при ўладзе для Італіі это ввогуле сюр, да? Там по 2 разы на год меняются, там есть статыстика, там за 50 гадоў 70 урадаў, что-то такое, а яна уже стабільна 3 гады. То бок яна паспяховы прэм'ер. І вот я просто про што, что в свой час, калі яна шла туды на выборы, ее, ну, таксама занадта, может быть, радыкальная, занадта левая пресса называла ультраправой. Фактычна было такое. Теперь уже, ну, раз она прэм'ер, раз она так паважаецца всеми, она так волком глядзіць на гэтага венгерского. Чакай, ну а яна перад сваім абраннем заяўляла пра неабходнасць скарачэння дапамогі да Украіне, аб тым, што трэба как бы мірыцца з Пуціным, а не воеваць. Конечно, я про тое, што на па Украіне абсолютно однозначная за Украіну, то бок што правы могуць быць розныя, ну і крайне правы могуць розныя. Просто тым, што у пуцінскія, как-то называюць путін-шэфтары в Европе, яны з розных бакоў. Ён жа чіпляецца і нейкім чынам там пачынае дапамагаць самым розным. Там же ёсць і крайне левые, крайне правыя, которые менавіта падтрымліваюць Расію і Пуціна. Тут як бы няма такога, што гэта менавіта адметнасць нейкага аднаго палітычнага крыла. Ну, умоўна скажем, калі там Венгрыя там кіроўная, ну, скажем, не ліберальная кіроўная партыя Орбана, она за Россию, то в Польше, напрыклад, ну, ПИС был самый антырасійскі, хотя, ну, и коалиция теперашняя не меньше антырасійская, але это вот адметнасць краіны, але все-таки ПИС был, видать, больш рэзка антырасійска настроены и абвінавачвал коалицию, что она не такая, маўляў, антырасійская, як трэба. Так что я кажу, что нема такога, и не трэба это говорить, это будзе неправда, и что в нейкіх краінах вот крайне правы абавязкова павінны быць за, ну, ці правей цэнтра, скажем, тыя, хто за Пуціна. Зусім бывае наадварот, нават, ну, скажем, Ле Пен во Францыі, она уже, здаецца, как бы не лезе прарасійскі наратыв асабліва, бо яна уже думае пра сур'ёзныя рэчы, каб стаць прэзідэнткай, а не просто быць, так сказать, вечна другой в гэтым сэнсе. Так что вот то, что Маск, раз ты про яго, ну, я ж адразу сказал, что это мне не падабаецца, пры тым, наколькі я, ну, паважал яго, па-першае, прадпрымальніцкі гений, па-другое, то, что ён зрабіў з Твиттером, я про это писал, а зараз это ж перамагае уже, и не толькі уже Твиттер, уже и Цукерберг в Фейсбуку написал, что не трэба нам цэнзуры, ну, там люди разбирались, там будуць это community notes, але сэнс тым, что да, ён заявил, что вось мы вырашылі, что уже трэба да больш свабодного выказвання меркавання, мы это адмяняем. Карацей, фактычна Фейсбук ідзе шляхам Твиттера, вось, и гэта то, что, ну, я вселяк ухваляю, и, конечно, вот сучаснае грамадства, разумееш, калі мы, ну, в конце 80-х, там, пачатку 90-х, вот, шлі да дэмакратыі, калі да нас прыходзілі заходнія каштоўнасці, то што было галоўнае, гаварылі, што неважна, па-першае, якія чалавек выказвае ідэі, нельга за ідэі караць.
это першае было. Другое было, что дайте всім слова, нават самым радыкальным, просто трэба, каб все людзі мелі магчымасць выказацца, а людзі самі разбяруцца, якая ідэя больш правільна, хто больш палымяна і больш таленавіты яе будзе адстойваць, ты ідэі перамагуць і перамогуць. Это вот амерыканскае перакананне, што праўда ці свабода заўсёды пераможа, дайце только максімальна. Так было в традыцыйны захад. І это нас не падманавал захад, як зараз некаторыя кажуць. Ён такім быў у 90-е. Ён быў такі абсалютна адкрыты. Я года з 95-го читаю заходнюю прэсу там і потым уже сайты, да, могу это дастаткова павінна сказаць, тут неважно, я не я, но это аб'ектыўны факт. І вот все это стало меняться с паліткарэктнасцю, з тым, што штосьці можна, штосьці нельга, а потым з'явіліся сацыяльныя сеткі, з'явіліся уже ідэі, што трэба кагосьці дэплатформінг, кагосьці трэба не даваць слова, а то ён что-то скажа нехорошее. Не то, что вольная дыскусія і перамагае той, хто больш таленавіты і больш правільная ідэя представляе. А нет, мы тут забароним, тут не дадим, тут не пустим, тут в дыскусіі выключим. Вот что стало перамагаць на захадзе. І калі Трамп, калі Маск открыл Твиттер, то адразу ж там з'явіліся эти внутренние переписки, он сказал про гэта публічна там апублікаваў про тое, что там ладно, яны парушалі не только законы американские, а свае нават внутренние твиттерские правілы, там переписка. Ой, за что мы гэтага прыпынілі, за что мы гэтага адмянілі? Ён же нічога не парушил. А вот просто ён там консерватор, ён нам не падабаецца. І там супрацоўнік твиттера китайский піша: слухайте, я утек з Китая в свободную краіну, а мы зараз робім тое, что в Китае робіць цензура камуністычная. І Маск это все адмінял, то добра. І калі зараз там асабліва калі адмяніл, ныюць, што стала больш там нейкіх там, не ведаю, расійскіх там ці нейкіх нехарошых радыкальных меркаванняў, так змагайцеся з іх ідэямі, змагайцеся з іх сваімі больш правільнымі меркаваннямі, а не забараняйся. Мне такі падыход да свабоды слова, ён застаецца. Так, давай тады звернемся ўсё ж таки, не адыходзячы далёка ад пакуль што ад тэмы новай адміністрацыі і Трампа, але да беларускай тэмы. Наколькі я разумею, у Лукашэнкі і ў яго адміністрацыі ёсць вялікія спадзевы, што з Трампам-то, у адрозненні ад Байдена, у іх атрымаецца наладзіць добрыя адносіны. Былі ж добрыя адносіны ў 19-м годзе. Все, і час вот Трамп вярнуўся, і адносіны мы тоже павернуцца. Не. Па-першае, так, асабліва добрых не было. І я увогуле гэтую тэзу, яна даволі разумнымі людзьмі агучваецца, што пасля выбараў, то што не буду кожны раз выкосе ставіць, да, то што Беларусі называецца выбары кожны раз двукосе, там так званыя выбары, так званыя кандыдаты. Адзін раз я сказал, і далей улічвайце, што я это гавару кожны раз, да, што пасля 26 студзеня нешта вось можа змяніцца в адносінах афіцыйнага Менска, беларускага рэжыма і захаду. Я не бачу ніякіх падстаў для этого, ні для шырокім сэнсе захаду, ні для канкрэтна ЗША. Конечно, штосьці можа змяніцца, калі зменіцца самая галоўная тэма — расійска-украінская вайна. І калі па нейкай прычыне, хтосьці, Лукашенко будзе настойваць Менск, будзе пісаць, будзе прасіцца, і калі хтосьці на захадзе рашыць, да, ён сусед, ён тут плакался, что ён не виноваты, что это не виноватая Россия сама пришла, и, может быть, хтосьці подумает, что Беларусь в некой ступени официальная, Беларусь, Минский режим может быть представлена на этих перамовах. И при тым тут же будут голосы из нашего, з іншага боку, что да, Беларусь повинна быть представлена, только будут говорить, что повинна быть представлена демократичными силами, но это, скажем, спокойно, объективно, это вельмі малаверагодна. Дакладней, это зусім неверагодна. І пытанне будзе стаяць только про тое, ці будзе там прадстаўлены афіцыйны Менск. І вот в гэтым раскладзе, які, мне здаецца, 25-м годзе можа дайсці, можа не дайсці, я б не ведаю, які працэнт даў, але можа дайсці в 25-м годзе пры ўмове, што уже і все-таки военные силы в значной ступени скончаются у обоих боков, и есть ожидания, и социология показывает, что украинского народа есть ожидания неким чином спынять войну, и плюс то, что Трамп это заявлял. Так что можа быць, што дойдзе да нейкіх перамоваў. І вось там, да, Лукашенко будзе зноў спрабаваць лавіць свой шанец, падносіць каву, як ён падносіл падчас мінскага працэса. У мінскім працэсе ён быў гаспадаром пляцоўкі, умоўна кажучы, а там ён хто? І ён был абстрактна,
фактычна і абстрактна і нават амаль практычна ён был дастаткова адстароненым бокам. Ну да, ён не быў удзельнікам, я ж кажу. Суагрэсар, удзельнік. Поэтому я кажу, што вот яго гэтыя спадзяванні, яны малаверагодныя. Чыста, што ён можа пачне перад гэтым, ну, даволі рызыкованыя для сябе нейкія словы і дзеянні гаварыць, што зноў-такі я тут нічога не хацел, мяне Россия завоевала и отсюда так чакай, напала. так уже ж сказал. Он заявляет, да. Он заявляет таким, ведаете, как в этом советском фильме, не виноватый, он сам пришел в таким стиле, ну, смешным довольно, что да, это Путин, а я думал, что гэтые войски поедут назад в Россию, а они чомусь взяли на Киев повернули. Ясно, для чего все это робится. Ясно, что вот гэтым его словом, что я зусім не прычым, ну, скажем, надта много ўжо не адпавядае і то, якую Беларусь аказвала дапамогу России і военную, але он будзе і эканамічную там і ну, лагістычную, і то, что там і лічылі расійскіх военных, і то, что шьюць і дапамагаюць расійскай военной прамысловасці, беларуская прамысловасць. Але он скажа, ну, это ж все галоўнае не тое, галоўнае, што я войскі не паслаў, глядзіце, вот нават Паўночная Корея даслала, а я утрымаўся і ні в Курск не паслаў, і на Украіну не паслаў. Вот якія баявы, я лёг касцьмі, каб толькі не паслаць беларусаў на вайну супраць брацкага нам украінскага народа. Гэта тое, што будзе. І, ну вот, кажу, все-таки, мне здаецца, шансаў на... Я распісаў карціну, як это будзе выглядаць, як это выглядае на падставе того, што мы чулі раней. Вось. І все-таки скажу, што шансаў на тое, што ён нейкую істотную ролю, акрамя таго, як пасядзець на стульчыку, прытым нават не яму, а нейкаму, там, ну, умоўна, міністру замежных справаў, дзе-небудзь в канцы стола, без права голаса. Вот такі удзел можа быць в Беларусі. Но на больше я на сёння пакуль не разлічваю. Нема для этого, на мою думку, аб'ектыўных падставаў. Ну, я, дарэчы, на прагнозы Цыганкова раю звярнуць увагу, таму што, як паказвае практыка прагназістаў, вось Радыё Свабода напрыканцы кожнага года збірае ад розных экспертаў такія прагнозы на год наступны, чаго чакаць у той ці іншай сферы. Ну, так вось перад намі сядзіць, ну, вечны лідар, летні лепшы прагназіст, лідар прагнозаў. Самае галоўнае, што я кожны год памыляўся і настойліва ўсё роўна казал пра памяншэнне колькасці палітвязней. Вот першы год, калі я не памыліўся, было год назад 1500, я сказаў 1300, а у нас было 1260, по-моему, на той момант 30 снежня. Я, ну, был максимально близкий, яшчэ был максимально близкий к прогнозе курсу даляра. Сказаў 3,45, і он был 3,47, здаецца. Вось, але, ну, гэта пра тое, што вот, ну, рэдкі прагноз, который радасна было рабіць. Вы заўважылі, дарэчы, вот супадзенне, прагноз по палітвязням і прагноз по курсу долара. То есть, калі сумясціць... мне добра, да? Калі сумясціць гэта... Пытанне гандлю палітвязнямі, наколькі яно актыўна? Ясна. Да, пытанне такое, якое ты яшчэ не прарэкламаваў мой двубой, якое будзе тэмай майго двубоя у аўторак, заўтра, на любимым семенамі тэлеканале Белсат, і будзе Валер Кавалевскі, які, як мы ведаем, мае такую, ну, незвычайную, адрозную ад мейнстріма агульных дэмакратычных сілаў пазіцыю. Я гляжу, апошнім часам вот гэта пазіцыя ўжо становіцца мейнстрімнай. Ну, такая, все-таки позиция есть кабинета, яку мне будет представлять Михаил Кирилюк, правник, юрист Национального антикризисного управления, фактически наместник Латушки, и она все-таки застаецца, что трэба павялічваць санкции и ціск, гэта прывядзе. И Кирилюк будет отстаивать такую позицию. Ковалевский, я не ведаю, як его позиция, наблюдая по-іншаму, але як он у тебе в эфире там, что самое мне запомнилось, что я буду его пытаться в своем эфире, ну, не то, что расхваливал, а некие такие комплименты одному з сыноў Лукашэнкі адвешвал. Вот про это так само цікава поговорить, что он там бачыць, и чаму он там бачыць. Вось. Так что гэта тэма, так, она зараз гарачая, и, безумоўно, Лукашенко робіць гэтыя крокі, ну, перш за все, такие, ну, скажем, информацыйна палітычны ў бок захада, то паказваючы жывых палітвязняў, мы ведаем Калеснікаву і Бабарыку, то вызваляючы, працягваючы вызваляць уже перыядычна. Ведаеце, тут же як оно працуе? То, што ў Беларусі працягваюцца рэпрэсіі, это настолькі ўжо стала руцінай, што пра гэта, па-першае, людзі, ну, па-за рамкамі актыўнага кола, якое сочыць за навінамі, пазабыліся. І многія, ну, умоўна, скажем, на захадзе, Польша нават не ведаюць, што Беларусі штодня працягваюцца рэпрэсіі. За што людзей хапаюць? За лайк, там, за
за мем, за нейкую абразу мента ці там за нейкі выхад на вуліцы ў 20-м, але гэта стала руцінай, пра гэта не паведамляюць кожны дзень. А кожны раз, калі Лукашенко вызваляе там чарговыя 20-30 чалавек, пра гэта все паведамяць. Яны вось так гэта дзейнічаюць вот менавіта в рамках такой інфармацыйнай вайны. Прытым, ну, здаецца, уже колькі не было пару тыдняў, значыць, бліжэйшыя там дні, тыдні нешта зноў будзе, можа быць, в дзень выбараў, там, можа, ці пасля выбараў нейкае вызваленне. Вот ён накіруе гэтым, і ён настойліва кажа захаду: глядзіце, які я змяніўся, глядзіце, я вызваляю палітвязняў. Але ну, Захад нормально на гэта адказвае, і все мы адказваем: так перастань новыя рэпрэсіі рабіць. Это было б лагічна. Тады мы, ну, прыйшлось бы нам звярнуць увагу, да, кшталту ты змяніўся. Але я не спыняю рэпрэсіі. Як сказаў Воскресенскі, вы не разумееце, это два розных працэсы. Это два розных працэсы. І яны не звязваюцца в одну розную пазіцыю, на якую павінен рэагаваць Захад. Таму Лукашенко вызваляе, робіць нейкія, ну, скажем, намёкі, крокі, заявы, а Захад не рэагуе, бо рэпрэсіі працягваюцца. А вот ён не можа спыніць, і гэта нават, ну, у пэўным сэнсе загадка. Няўжо настолькі сапраўды, ну, две версіі, альбо настолькі разумее, што толькі спыніць, адразу народ ажывіцца і пачне там зноў выходзіць на вуліцы, што нам всім здаецца малаверагодным, але ён чамусьці этого баіцца, альбо настолькі свае вузкаведомственныя інтарэсы маюць сілавікі, што ў пэўным сэнсе яны ўжо, ну, не то, што кіруюць ім, а яны задаюць такую павестку, якую она жыве сваім жыццём, і каб спыніць, трэба толькі самы спецыяльны окрик, указ зверху: Лукашенко спыніць рэпрэсіі. Пакуль ён такого указа не дае, а его ён не бачыць такой палітычнай, відаць, мэтазгоднасці і то, што называюць палітычнай волі, то гэта вот жыве сваім чарадом, як было, як 4 гады працягваецца, яны працягваюць рэпрэсіі, ім-то ўжо асабліва і няма ў гэтым роздуму і логікі, ну, іх вогуле з роздумам, разумееце, не самая іхняя моцная, да? Ім вот хапаць гэта то, што іх праца. Слухай, якое спыненне рэпрэсій? Ты што, не слухаў выказванні гэтага так званага міністра, які расказваў пра тое, што тут, оказывается, за мяжой пастаянна ідуць трэніроўкі і вайсковыя вышкалы вот этих розных апозіцыйных радыкалаў, тут цэлыя палкі ўжо фармуюцца, толькі чакаюць адмашкі, там, я не ведаю, Ціхановская, ці пакуль там белыя леапарды, абрамсы да мяжы падгоняць. А, там, відаць, это колькі там было 150 джипаў, пакуль там ідзе это самае. 21 годзе. Да, да, там, знаешь, 150, вот зараз им там можа... С межа Літы павінны былі ехаць да прэзідэнцыі. Да, зараз іх там новыя апгрейджваюць, чтоб уже там... Падкоп зараз. Падкоп з Грэнландыі, да. Японцы, которых судзяць, вот, они на падкоп з Японіі рыхтавалі. Ты лепей скажи, ты у якім палку? Варшаўскім ці у якім? Нет, я вось мирный человек. Как-то отслужил советской армии, мне хапило неяк. Як ты думаешь, яны самі вераць у этой вот своей басні? Вот пытанне, дарэчы. Весь час, калі мы чуем то, что нам здаецца нейкім вар'яцтвам, шалёнствам і сюрам, мы задаем пытанне: ну, яны ж это як бы кшталту гавораць для публікі, а самі ж гэта не вераць. Гэта ўжо не так. Ну, все людзі, якія ну, пабылі там, мы ж бачым столькі успамінаў, да, уже столько людей повыходили, яны значнай ступені рассказывают, что вот у гэтых силовиков змененная свядомасць. Ну, у силовиков, там у этих вертухаев, там это одно. Ты мне скажи, як человек, скажи мне, як человек, які даўжэй зачалага вывучае і назірае за Лукашенком. Ён сам верыць? А ему навошта это? Верыць, не верыць? Ён, ну, мае на увазе тое, что для яго ўлады зараз, ну, скажем, мае карысці, мае прычыны праводзіць. Ён дастаткова рацыянальна, вот калі можа так выразіцца нармальнае слово, да такіх жорсткіх рэчаў называць, ён іх праводзіць, бо вырашае, што калі іх спыніць, то да, з'явіцца пагроза ва ўладзе. То бок, не ведаю, там ёсць розныя пытанні, сацыолагі мне па-рознаму на іх адказвалі, ці ёсць зараз у Лукашэнкі сапраўдная сацыялогія. Вось. Ці я-то заўсёды лічыў, што на самой справе ён все разумее, а людзі, ну, которые часам уражаны ад ягоных нейкіх заяваў, думаюць: вот, і он не мае сапраўднай інфармацыі. Ён жыве ў сваёй бурбалцы і не разумее, што адбываецца. Ну, ён как-то прыйшоў на завод в жніўні 20-го. Ён бачыў, што адбываецца, калі ему крычалі: уходи, все рабочие. Смела ж як прыйшоў,
памятаешь, як Азаронок сказал, пришел один, ну там где-то один ахоўнік был, ну правда, калі глядзець на фотки, то бачно як мінімум побач ім штук 5 ці 6, но Азаронок же ж хлучить не будзе, это ж самый сумленны журналіст, можешь як смело себе поводить, чего ему бояться? Сёбам, але пытанне ў тым, наколькі сапраўдова яго зараз сапраўдна ёсць інфармацыя. Моя версія, што все-таки ёсць, і гэта нават нейкае апраўданне вот тых людзей, якія не могуць поверыць в некаторую хлусню. А я, раз уж ты кинул такі мне, ну скажем, пас, что ну даволі доўга ведаю, все мы памятаем, ну як он пачынал гэтую хлусню, там 95-й год, напрыклад, калі красавіку 12 красавіка 95-го збілі жорстка людзей дэпутату Верховного Совета і за ногі выцягнулі з будынку Верховного Совета, то назаўтра Лукашенко прыйшоў у парламент, Верховный Совет, казал, да нічога не было, они самі выйшлі, мы вам завтра ж покажем кассету, у меня есть кассета, завтра же всем вам покажу. Ніколі ее не показали. Вот калі гэты человек, что он не имел информации? Нет. И он хлусил, потому ладно, калі можно хлусить там, я буду тебе кахать до конца нашего жыцця 50 годов. Ты так умовно, скажем, не мы с тобой, а некий человек, хлусишь, и, может быть, это правда, сам человек в это верить, а может, это будет праз 50 годов. А тут завтра, и он обещает завтра показать. И вот такой ступень хлусливости никто не чакаў. Это он был первый революционер в этом сенсе. Чему ты кажешь про 95-й год и вот эту кассету, да, которую мы так и не убачили? Это вот будет... Про приклад, это будет очень интересно. А памятаешь, вот... тэчачку, якой ён з дакладам пра карупцыю выступаў і крычаў пра Шушкевіча, які скрыню цвікоў скраў, я вам що покажу. Потым, правда, людзі казалі, што тэчачка-то была пустая, но показаў, так і не показаў, так і ж мы і не бачым, што там было за скрыня, дзе дакументы. То есть хлус ад пачатку. Ну да, ну так это ж тут якраз спалучэнне, тут спалучэнне двух рэчаў, ёсць хлусня дзеля там нейкай выгады, ну все мы это в жыцці робім, того, каб ці хлусня там дзеля, ну каб нешта не мець нейкія негатыўныя наступствы, вось, не буду прыводзіць прыклады, але все это разумеюць. А ёсць хлусня вот як паталагічная, калі нават тебе нічога ад этого не будзе, ні прыбытку, ні радасці, а тебе адразу ж менавіта раскрыюць праз 5 секунд ці праз дзень, а ты все равно хлусіш. Вот его спалучэнне, і адна як неабходнасць палітыкі, каб дабівацца чагосьці палітычным жыцці, а другая просто як, ну менавіта нейкая паталагічная прыкмета асобы. Слухай, ну добра, вот калі гэтыя байкі накшталт таго, што там рыхтуюцца і трэніруюцца палкі з этих вось са збеглых, готовыя то пайсці ўварвацца. Чаму байкі? Хіба людзі не трэніруюцца? Былі сюжэты в незалежных СМІ, як ну людзі вучацца страляць. Ну да, але вот такія пагрозы, што там ужо ўсё, так гэта даўно таксама з гэтыя страшылкі прыдумляюцца. Мы памятаем і пра пацукоў у водаправодзе ад тагачаснага кіраўніка КДБ там і іншыя байкі. Але глядзі, вот сітуацыя на 26-го Дэмсілы рыхтуюць у Варшаве правесці ну свой такой, нават не канферэнцыю, нават не там не мітынг, а такой ну фэст, умоўна кажучы. Будзе, канешне, і шэсце, але там і канцэрты, ўсё такое. І што адзначаем? Якое свята? А просто вырашылі свята зімы сабе устроіць такое. Чым прыгожа, да, проводы зімы, прыгожая дата 26 студзеня, чаму б не пасвяткаваць. І СК аж стаў на дыбы. Ён расказвае, як яны кожнага тут будуць вылічваць, як яны ледзь не да... Ну, тебе прапаную нейкія абсалютна спакойныя, лагічныя і рацыянальныя тлумачэнні. Можна заўважыць, што калі все-таки гэты следчы камітэт па вынікаў розных папярэдніх акцыяў і 25 сакавіка і 9 жніўня мінулого 24 года пачаў там людзей, якія прымалі ў іх удзел, ствараць ім нейкія праблемы, ну, возбуджаць справы в некаторых выпадках там неяк прыходзіць дадому да сваякоў, то, канешне, гэта, ну, скажем, мягка, людзям непрыемна. Это стварае праблемы. І это, ну, на маё разуменне, трэба аб'ектыўна прызнаць, гэта зменшыла колькасць людзей, якія прымаюць удзел у розных такіх акцыяў за межамі Беларусі. Калі я был 25 сакавіка, там, умоўна, 22 года і 24, то, конечно, колькасць тут в Варшаве значна зменшылася. І, ну,
вельмі не шмат людзей, которым уже няма нічым рызыкаваць, там, ні маёмасці, ні сваякоў Беларусі, большасцю ёсць. І калі вот следчы камітэт это робіць, ён робіць з цалкам такой рацыянальнай мэтай. Хаця, чего вот они добиваются? Ну, будзе эта акцыя з некалькіх там умоўна сотняў чалавек в Варшаве, ці не будзе? Што ад гэтага лепш стане Лукашенку ці следчаму камітэту? Пра якую они там напишут справаздачу, что мы там перамаглі экстрэмістаў, вот они не вышли, раней их выходило 500, а зараз их выйдет 100. И это вот такой, да, кто-то за это погоны нават атрымае, там какая-то спецслужба будет рассказывать про то, як они там паміж рознымі актывістамі наладжвалі нейкія спрэчкі, сваркі, звадкі, и вот кто-то атрымае з майора на подполковника за выдатна праведзеную операцию. Но все же это пустое. Но это ж не зменіць колькасць людзей, якія там сярод тых, хто там за мяжой ставится кепска, скажем, мягко до Лукашэнкі, як і не зменіць колькасць людзей, якія добра Лукашэнкі ці кепска ставяцца ўнутры Беларусі. Ну вот ім это трэба тым займацца. Пытанне Марыся ўсё ж таки задае. Цікава меркаванне Віталя. Рэпрэсіі ўсё ж таки пасля 26-го павялічыцца ці троху супакоіцца? Я магу рызыкнуць, даць прагноз, што, конечно, не павялічыцца. Конечно, не. І в гэтым няма больш ніякага сэнса на фоне тых тэндэнцый, пра якія мы казалі, спробы Лукашэнкі неяк наладзіць. Ну, это нават нармалізацыя не назавеш, это нейкая іншая ступень адносінаў з Захадам, ну, хаця бы спроба яго там закідваць. Падрыхтоўка Лукашэнкі да таго новага свету, які будзе пасля нейкага часовага пагаднення ці спробы пагаднення Расіі і Украіны, ён да этого рыхтуецца, безумоўна. Ну, і плюс вот все гэтыя, ну, рацыянальныя матывы скажуць, што павялічваць рэпрэсіі, ну, не будзе ніякай логікі. Конечно, зараз яшчэ ёсць інерцыя, вот пра што мы з табой гаварылі, расказваў я, выбарчай барацьбы. Яны чамусьці лічаць, што на выбары гэта все там напружанне, барацьба, вот яны не зменшаюцца зараз менавіта таму, што штось там можа быць, нейкія там правакацыі, некаторыя там любімы твой удзельнік майго двабоя Балкунец раздувае тэму, што вось Расія там устроіць нейкія правакацыі, паспрабуе нейкім чынам, ну, скажем, падмыць там пазіцыі Лукашэнкі сваімі правакацыямі на выбарчы час. Я все это не веру, адразу скажу. Я не бачу в этом сэнсы для России. Падзёргаць яго, да, падзёргаць яго інфармацыйна, там, пазаяўляць нешта, вось, але не в такой ступені. І все гэта, ну, скажем, схіляе да высновы, што выбары скончацца, кампанія скончыцца, заўсёды у нас рэпрэсіі на час кампаніі, ну, калі яны пераважна былі в беларускіх выборах, то, да, мне здаецца, яны як мінімум не павялічацца і можа нават будуць зменшацца. І пры тым, што будзе это спалучацца, но з тым, што, ну, мы цынічна называем, ты назвал гандлем палітзняволенымі, гэты працэс працягнецца, і на фоне гэтага працэсу все-таки будуць працягвацца нейкія вызваленні, будуць працягвацца нейкія такія кропкавыя памілаванні, вось, і на фоне гэтага павялічваць рэпрэсіі, ну, будзе як бы просто нелагічна і будзе разбураць всю гэтую канцэпцыю, якую яны зараз ладзяць для нармалізацыі адносінаў з Захадам. Пытанне Дарога задае: наколькі рэальная сітуацыя, калі украінскія ўлады паспрабуюць заручыцца падтрымкай ЗША, паабяцаўшы Трампу, да прыкладу, нейкія свае радовішчы і цэлыя галіны ў прамысловасці? Ой, Дарога. Ну, накруціў, да. Ну, просто што так, внутр чыста украінскай тэмы, я як бы, ну, не бачу такога асабліва нічога, ну, каб Украіна в этом сэнсе могла Трампу прапанаваць. І, ну, это такое стаўленне да Трампа і да амерыканскай адміністрацыі некіх занадта цынічнае, што вось яны, маўляў, будуць дапамагаць Украіне только в тым выпадку, калі, ну, калі там Украіна прапануе нейкія свае карысныя выкапні, радовішчы. Мне здаецца, нават і да вайны в Украіне шмат гаварылі пра тое, што для нейкіх там вот гэтых радовішчаў трэба замежныя інвестыцыі, еўрапейскія, амерыканскія, без нават фактара вайны. Гэта патрэбна для развіцця, асабліва цяпер, ну, краіне, якая змучаная вайной. Гэта будзе патрэбна. Не уяўляецца, што вось такія вялікія праекты Украіна зможа пацягнуць сама, яна будзе звяртацца да
саюзнікаў да эканамічнай дапамогі, эканамічных інвестыцыяў. Ну і там напэўна конечно будзе ад палітыкі залежаць да якіх звярнуцца, ці да амерыканскіх там, ці да нямецкіх, ці да вугорскіх, да венгерскіх не звернуцца, да в любым выпадку, калі б яны нават былі. Так што да, напэўна ёсць, але б я б не ставіў так вот цынічна пытанне, што некая падтрымка Трампа Украіны вот залежыць ад гэтага аспекта. Мне здаецца, гэта пераацэнены гэты аспект был бы. Паважаны Зміцер Лукашук, ці можете вы распавесці пра становішча на Белсаце, піша Эмілія. Матахары, мы з Максімом запыталіся ў версіі пра Белсат, Лукашук нешта ўжо сёння не рэагуе ў другі раз. Слухайте, вы пішаце на Еўрарадыё, Лукашук не я не спецыяліст по Белсаце. Што вы хочаце, каб я вам сказаў пра сітуацыю на Белсаце, які з'яўляецца структурным падраздзяленнем ТВП? ТВП это польская телевизия, да, польская телевизия. Ну, польская телевизия нешта там робіць реструктуризацию у сваім подразделении. Что я с чужым монастыр приду и нешта скажу. Вот я вельмі удзячны тебе, что ты не задаешь мне это пытанне, тому пачнем да іншого. Ну, дарэчы, сам что-нибудь хочешь сказать? Нет. Вот бачыце, чалавека, які как бы робіць на Белсаце две праграмы, цяпер ужо двубой, які ён сам сказаў, і выйдзе ўжо ў аўторак, а у гэтую нядзелю, да. У гэтую нядзелю мы убачым Віталя у пытанні. Студыя Белсат называется. Да, студыя Белсат, таму как бы вот ёсць чалавек, які как бы ну как бы лічыць, што абмяркоўваць на гэтую тэму, ну как бы ці пакуль што не своечасова, ці можа быть. Ведаеце, як это в амерыканскіх фільмах человека заламваюць, і што кажа паліцейскі галоўную фразу: все, что вы скажете, может быть свернуто супраць вас. Это вельмі мудрая фраза, ее трэба улічваць жыцці. Вось, так што часам трэба ёй карыстацца. На жаль, Віталь папярэджваў так, што у яго абмежаваны час, бачыце, ён трошку і спазніўся і зараз ляціць па справах. Да не па справах, на запіс іншай перадачы, я лічу. На запіс іншай перадачы. Ну, у прынцыпе, абмеркавалі ўсё. Адзінае, што можа быць, ты можешь что-нибудь вот сказаць, ну, ўжо палітвязняў абмеркавалі, или вот эта вот ситуация с выказываниями Зеленскага у бок Лукашэнкі, дакладней, спроба прапаганды отмазацца і замоўчванне тэмы прапановы ударыць по НПЗ. Вот як это ты успрымаешь? Ну, як прапаганде, что же рабіць, да? Они только могли тут адзінае взять, замоўчваць, отмазацца і, скажем, не рэагаваць, альбо, так сказать, один раз нешта сказануть. Это вот той же самый выпадок, калі часам лепш маўчаць, чым говорить, да. Але сама гэта, ну, тэма вельмі цікавая. Зеленскі-то, я думаю, ну, і улічваючы рэакцыю Лукашэнкі, сапраўды говорил то, что было. И вот мы уяўляемся Лукашенко, тады 22 год, все, что можно до этого говорил, давайте цитовать один за другим, как он любит Украину, да, мы приедем только на тракторы, Гордону никогда, да, помнишь, 2 раза никогда, маецца на увазе, что никогда с беларускай тэрыторыі не пойдзе напад на Украину. Гэта было ў жніўні 20-го, да, перед выборами Гордон приехал и зрабіў гэта скандальное интервью с Лукашенком. Вось он и не раз такое заявлял, и тут, ну, мы бачым, Путин его ставіць в нейкую позу, в якой ён просто паведамляе, что я это буду рабіць, неважно от того, хочешь ты ці не. Ты, конечно, лепш хаці, вось, тады тебе будзе менш негатыўных наступстваў. Але калі ты не хочаш, я все равно зраблю. Вот у нас запланаваныя вучэнні, і памятаеце, што сказаў літаральна адразу пасля вучэнняў, літаральна за некалькі тыдняў, здаецца, да вайны, тагачасны міністр замежнай справы Беларусі Владимир Макей. Ён сказаў, што я там гарантую, і гэта всім вядома, што все расійскія войскі пасля заканчэння вучэнняў з'едуць з тэрыторыі Беларусі, і все застанецца як і было.
Ну, Макей, як мінімум, ну, не дурень, значит, он говорил тое, что навряд ці он кинул свою репутацию, могли б дать некому іншому міністру, да, там, обороны, ці там некому прэс-сакратарю такое ляпнуть, калі это трэба было для адмазки. Я-то лічу цяпер, асабліва з улікам всех этих заяваў, што Макей гаварыў тое, што ён ведал на той момант і то, што ён думал, што адбудзецца, і як его інфармавалі. І нават міністр замежных справаў не ведаў, што на самой справе расійскія войскі нікуды не вернуцца, а пачнуць атакаваць з тэрыторыі Беларусі і Украіны. І вот ясна, што, думаю, эмацыйна Лукашенко пасля пачатку вайны позваніў Зеленскаму, а потым ужо стаў там, я знаю, ну, как этот мем знакомитый. Я вам покажу. Да. Уже а сейчас я вам покажу. Приехавший в Россию, конечно, как, так сказать, не быть на месте арестованным чи застреленным, он, конечно, ну, я утрирую, але сенс тым, что стал казать, что он, так сказать, мы падтрымліваем, мы сами, Украина хотела напасть, мы разом з Россией. Ну, вот, мне здаецца, гэтае інтэрв'ю Зеленскага дало вось тую карціну, якую я намаляваў, якая вымалёўваецца з усіх нам вядомых фактаў, уже заканчэнне такое абрысы, як это на самой справе прыблізна ўсё і адбывалася. Так што цяпер, ну, канешне, вось не задаваў ты пытання, в іншых эфірах мне задавалі, што новыя вучэнні захад будуць у верасні 25-го года. І тут уже, конечно, люди насцярожаны. Ну, па-першае, там, ну, то, што аб'яўляюць, будзе намного менш людзей, 13 тысяч. Тады, калі расійскіх вайскоўцаў прыедзе. Тады, калі была вайна, тады іх было тут 30 тысяч. По-другое, канешне, ну, з іншого боку, вайна, для чого вучэнне? Вас што, няма чым заняцца? І яны не былі в 23-м годзе, калі вайна. Яны адбываюцца, паўтаруся, раскажу, паведамлю, не сотны год, 21, 23, 25, кожныя 2 гады. Вось. І 23 першы раз іх не было, таму што была вайна. Вайна працягваецца, а яны все роўна прызначаюць. То бок, ну, думкі, якія лагічныя, альбо вайна, значит, напэўна, можа быць, ужо скончыцца, раз там вас няма куды дзець вашых вайскоўцаў, 13 тысяч, яны прыедуць трэніравацца, і вы, напэўна, уже думаеце, што вайна скончыцца, і гэта магчыма. Альбо нехарошыя думкі, што вы сапраўды зноў нешта недобрае задумалі, і ва всяком разе, ну, ім, я думаю, рускім-то, калі Лукашенко вымушаны был зноў даць згоду, як ён можа адмовіцца? Кожныя 2 гады это вучэнне, там, маўляў, калі ён адмовіцца, его там у цюцю скажуць, як-то так, з Кремля. І, як мінімум, это будзе навісаць і інфармацыйна, і военным сэнсам над Украінай, што вот столько-то тысяч расійскіх вайскоўцаў з Беларусі, яна вымушана будзе трымаць там на межы сваёй паўночнай, на межы з Беларусю трымаць узмоцненыя ўзброеныя сілы, бо будзе баяцца, конечно, нечаканасці, конечно, уже не будзе верыць Лукашенко, што б ён не дагаварыў. Я думаю, он 100 раз будзе заяўляць, што вучэнні это нічога не несуць, мы патрэніруемся паводле плана і разыдземся, але ўжо Кіев не будзе ему верыць, і вось гэта будзе такі фактор напружання, который, безумоўна, на руку России, а не на руку ні Лукашенко, ні Києва, мне здаецца. Ну, сапраўды так. Добра, дзякуй вялікі. На жаль, Віталю ўжо трэба ехаць. У любым выпадку я заклікаю ўсіх подписываться на телеграм-канал Віталя Цыганкова. Не забывайце, што заўтра першы ў гэтым сезоне, другі уже. Першым был, твой любимым был конец. Да. Я просто, бачыш, вот у мяне адразу тады стоп-сігнал спрацоўвае. Я уже тады не памятаю, адключаецца, да. Таму другі выпуск у гэтым сезоне двубоем, ну і першы выпуск у гэтую нядзелю, тыдзень Белсад, дзе будзе вядоўца Цыганкоў. Калі ласка, глядзіце, подписывайтеся, каментуйте, задавайте свае пытанні. Цыганкоў, у адрозненне ад мяне, чытае ўсе каментары. Так что пишите, пытайтеся все, что хочете, а ён уже там уже от его сумления будет залежать, на что он и як будет отказывать. Так что не забывайте подписаться на YouTube канал Еврорада, калі для вас. Что один не самый разумный человек может задать 1000 пытаний, на якіх 1000 разумных людей не могут отказать. Так что так само тут трэба. Не выкручивайся. Все, дякую вялікі, до сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве, до сустрэчы.